Гэтага ў Беларусі не было. Тоны лістоў ад насельніцтва ў падтрымку дзяржаўнасці беларускай мовы. Да ўсякага Лукашэнкі. Юра, падумаў пра тое, што часам так здараецца, калі нейкая палітычная група ці арганізацыя, ці там, не знаю, чалавек, гадамі нічым не прыкметны, а потым робіць нешта такое, што ўпісвае гэтае імя ў гісторыю. Вось так здарылася з Вярхоўным Саветам БССР 11-го склікання, абраным яшчэ ў 85-м годзе пры самых камуністах, здаецца, яшчэ і Гарбачова не было, які ў апошні дзень сваёй кадэнцыі 26 студзеня 90-го года прыняў закон аб мовах, і такім чынам беларуская мова зрабілася дзяржаўнай мовай. Вось амаль 30 гадоў прайшло, і за гэтыя 30 гадоў мы вельмі часта чулі, што, маўляў, вось гэтая беларусізацыя была гвалтоўнай, была прымусовай. Мы будзем гаварыць пра розныя аспекты гэтага закона, як ён прымаўся, але вось давай спачатку пра гэта. Ці сапраўды можна сказаць, што вось гэтая беларусізацыя была гвалтоўнай? Я пачну з таго, што, па-першае, яна закранала далёка не ўсе сферы грамадскага жыцця, ці ў вельмі малой ступені закранала многія сферы жыцця. Што такое дзяржаўнасць мовы? Гэта адна мова справаводства. Умоўна кажучы, вы падаеце, так бы мовіць, даведку на іншай мове, вам кажуць, нет, перапішыце на дзяржаўнай. Гэтага ў Беларусі не было. Такога ніколі, і на гэта ніхто не скардзіўся. Гэта мова войска, абсалютна, адназначна, гэтага ў Беларусі таксама не было. Тады да ўсякага Лукашэнкі. Гэта мова судаводства, гэтага ў Беларусі таксама не было. Так што фактычна вось гэты момант пашырення ўжытку беларускай мовы тычыўся найперш адукацыі і найперш сярэдняй адукацыі. Тут сапраўды змена была вельмі істотнай. Я паглядзеў лічбы, на 89 год у Беларусі 80% школьнікаў вучыліся на расійскай мове, а 20% на беларускай. Літаральна праз некалькі гадоў гэта прапорцыя змянілася на адваротную. 1 верасня 93 года 80% першакласнікаў пайшлі ў беларускія класы. Праз 4 гады. Сёння гэта фантастычна, нават праз 3. Фантастычна. Праз 4 гады, але я хочу зафіксаваць увагу, што тое, што ва ўсім свеце называецца дзяржаўнасцю мовы, статус дзяржаўнасці мовы, это вот этот набор. Войска, судаводства, справаводства, СМІ таксама. Я бы не сказаў, што адносна СМІ была нейкая вельмі жорсткая палітыка. В этом сэнсе скажем, што тычыцца тэлебачання, так яно беларускім стала яшчэ пры Бураўкіне, яшчэ ў самыя такія замшэлыя савецкія часы. А калі казаць пра папяровыя газеты, выдавалася як «Звязда», гэтак і «Свабода» незалежная, як і савецкая Беларусі і БДГ на расійскай мове, ім не перашкаджалі, іх не прымушалі пераходзіць на беларускую мову. Але што тычыцца этой змены прапорцыі, ты сам сказаў, што гэта прыняў камуністычны Верховны Савет. Ведаеш, Юрый, я пацверджанне магу сказаць, што сапраўды все суды, наколькі мне вядома, ў першай палове 90-х годах, 91, 2, 3, 4 ішлі па-руску. У войску гаварылі толькі па-расейску, прычым вядомыя факты, калі ў 92-м і 3-м годзе звальнялі афіцэраў, актывістаў БЗВ за тое, што яны проста патрабавалі, каб выконваўся закон аб мовах. Сесія Верховнага Савета пераважна ішла па-расейску. Так, Шушкевіч вёў па-беларуску, потым Грыб, але, як правіла, большасць выступоўцаў была па-расейску. Таму пра дзяржаўнасць мовы гаварыць можна вельмі умоўна. А зусім недавно, і гледачы могуць звярнуцца да нашага сайта свабода.орг, наша калега Ганна Соусь правяла інтэрв'ю з даследчыцай, гісторыкам Аленай Маркавай, якая вывучала гэтую тэму ў архівах. І вось мяне ўразіла, што яна сказала, што яна была шакаваная. Там былі тоны, не кілаграмы, яна сказала, мне это тоны лістоў ад насельніцтва ў падтрымку дзяржаўнасці беларускай мовы. І зусім не шмат тых, хто гэтаму пярэчыў. Гэта сапраўды было так.
Але, может быть, давай яшчэ і прыгадаем такі міжнародны, ну, скажем так, вонкавы кантэкст, на тле чаго вось гэта адбывалася. Ну, кантэкст быў зразумела, як і з незалежнасцю на тле трыумфальнага шэсця вось гэтага дыскурсу. Дзяржаўнасць сваёй мовы. Гэтыя рашэнні пад ціскам грамадскасці, пад ціскам грамадзянскай супольнасці, пад ціскам палітычных рухаў, якія паўсталі у адпаведных тады яшчэ рэспубліках ССР, гэта было зроблена ў краінах Балтыі, у рэспубліках Прыбалтыкі, як тады казалі, Літве, Латвіі, Эстоніі. Потым гэта пайшло далей, гэта пайшло в Украіну, гэта пайшло нават у сярэднеазіяцкія рэспублікі таксама. І ў гэтым сэнсе Беларусь, я не памятаю, ці яна была апошняй, здаецца, яна была апошняй, але не першай, далёка не першай. І больш таго, я думаю, што ты чалавек дасведчаны быў і тады, і тым больш зараз, гэта было як мінімум узгоднена, а то і прадыктавана са старой плошчасці КПСС. Гэта не быў бунт беларускай номенклатуры супраць улады Москвы. Гэта была рэалізацыя рашэння Москвы, і это была лінія. 90-е forever. Юра, ну вось паколькі мы спадзяемся, глядзяць нас не толькі нашы равеснікі, але і маладыя людзі, яны могуць проста сапраўды не ведаць гэтых фактаў. Можа быць, крыху, як гэта адбывалася. Ввогуле трэба сказаць, што тэма вось статуса беларускай мовы была узнятая вельмі давно, яшчэ ў 50-х гадах пісьменнік Барыс Саченко друкаваў артыкул у Ліме. Потым варта прыгадаць артыкул Зонона Пазняка пра сітуацыю ў Беларусі ў 1974 годзе, гэта быў сам выдат. Потым уздымалі гэтую тэму ў майстроўні, Дубавец, Вячорка, Вінцук і іншыя. Потым вось у 86 годзе, калі ўжо пачалася перабудова, быў надрукаваны ліст тады настаўніка Франца Сіўко, прашу вызваліць у літаратуры і мастацтва пра то, як вызваляюць людзей ад вывучання мовы. І вось гэты ліст, гэты артыкул выклікаў такую ланцуговую рэакцыю. Было напісана пісьмо 20 з нечым дзеячоў мастацтва, літаратуры, кіно да генеральнага сакратара ЦК КПСС Михайла Гарбачова з просьбай звярнуць увагу на стан беларускай мовы. І самае цікавае, што праз шмат гадоў, у 2004 годзе, калі я гутарыў з Гарбачовым, Гарбачоў вось гэты эпізод узгадаў. Прайшло амаль было 20 гадоў. Вот я працытую. Аднойчы Быкаў даслаў мне ліст. Не памятаю, але памятаю дакладна ліст з подпісам 25 чалавек. Михаил Сергеевич, дапамажыце. Тут у нас помогите, что у нас такие тут глупости делают, что мы лишимся своего белорусского языка. Я это сделал достоянием Политбюро и, конечно, поддержал его идею, чтобы там, так сказать, не бюрократически к этим вопросам подходили. Не может же так быть, чтобы мы потеряли белорусский язык, чтобы там начальство не вытворяло. Потым быў яшчэ адзін ліст да Гарбачова, 130 з нечым чалавек, а ўжо потым, калі стварыўся Беларускі народны фронт, вось пачалося гэтае прыманне закона аб мовах. І вось што цікава, што была створаная такая грамадская камісія па выпрацоўцы гэтага закона. Скажам, такіх асобаў, як Вінцук, Вячорка, туды не ўключылі, пра яго ўжо пісалі ў Савецкай Беларусі ў звезде, як там ледзь пра ісчаддзе ада, так сказаць. Але вось, напрыклад, Петра Садовскага туды ўключылі. І 26 студзеня 90-го года гэты закон прыняўся. Ведаеш што, вот калі я прачытаў стэнаграму, я быў здзіўлены. Скажем, ясна, што за закон выступаў Ніл Гілевіч. Зразумела, што за закон выступаў Геннадзь Бураўкін. Але вось потым вельмі часта, і я лічу несправядліва, скажем, нашаму выбітнаму акцёру Расціславу Янковскаму закідалі, што ён так ледзь там не патрыёт Беларусі. А вот што сказаў Янковскі, я працытую. Закон гуманны па сваёй сутнасці, ён дэмакратычны, было б дзіка не зразумець гэтага. Нацыя, якая не мае сваёй дзяржаўнай мовы, гэта, прабачце мне, своеасаблівая амаральнасць і далей.
Таму я прадстаўнік рускамоўнага насельніцтва нашай рэспублікі, акцёр рускага тэатра, разумею рэальнасць і неабходнасць закона аб дзяржаўнай беларускай мове. Я галасую з тымі папраўкамі, якія ёсць, сказаў дэпутат Верховнага Суда БССР Ростислав Янковскі. Такім чынам мы бачым, што нават рускамоўныя дзеячы, як Янковскі, іншыя былі за закон. Камуністы былі за закон. Я ўжо не кажу пра Беларускі народны фронт. Юры, вось чаму атрымалася так, што закон не спрацаваў? Ёсць адна формула. Тады ж у тыя ж дні Васіль Быкаў сказаў, што закон не спрацуе, бо ён вельмі такі нерадыкальны, вельмі расцягнуты па часе. Там дзеянне 10 гадоў, калі 10 гадоў, гэта значыць ніколі. Можа быць і так, а можа быць і не толькі. Сергей, я уже сказаў пра тое, што трэба ўсё ж такі уяўляць рэальнасці таго часу. І я яшчэ раз паўтару, гэты закон быў прыняты па рэкамендацыі, скажем так, а то і на загад ЦК КПСС з Масквы. Так што сказаць, што это нейкі пратэст, бунт і гэтак далей, у тым адносна таго кантэксту так сказаць нельга. Што да твайго пытання, чаму потым ён рэалізоўваўся так, як ён рэалізоўваўся, магчыма, ў той момант, калі ён прымаўся, людзі, якія за яго, скажем, галасавалі, не надта уяўлялі сабе, што это такое. І для іх это было як такой знак, як, калі хочаш, ікона. Вот у нас будзе дзяржаўная мова, мы ж беларусы, у нас дзяржаўная мова будзе. А калі стала практычная рэалізацыя, то у нечым яна стала сутыкацца з супрацівам. Супрацівам грамадства, супрацівам уладнага апарата, скажем так. І ўрэшце рэшт, у 94-м годзе адбылася, мовіць, такая зваротная рэакцыя на гэта грамадства. Ты казаў пра тое... Конечно, у вас абранне Лукашэнкі, які катэгарычна выступаў супраць. Абранне Лукашэнка, які выступаў супраць, і куды ён павядзе, ці, прынамсі, захоча павесці. В прынцыпе, гэта ні для кога не было сакрэтам. Для таго. І, прынамсі, значная частка грамадства галасавала за яго менавіта як за носьбіта гэтых тэзісаў, гэтага культурнага тыпу. І в этом сэнсе, ведаеш, можна параўнаць, гіпатэтычна уявіць сабе, напрыклад, мы зараз з табой размаўляем Чэхіі, да? Калі тут адбылася рэвалюцыя, калі Чэхія здабыла незалежнасць, вельмі шмат людзей, асабліва адукаваных людзей, асабліва ў Празе, рэальна гаварылі па-нямецку. І апрыёрі кажучы, праз 4 гады пасля незалежнасці маглі з'явіцца нейкія лідары, якія сказалі: хлопцы, слухайце, чэшская мова – это добра, але хай будзе і нямецкая. Такое магло быць? Магло, апрыёрі кажучы, многія людзі. Але аказалася, што за гэтай пазіцыяй няма палітычнай сілы, якая бы перамагла. Такіх лідараў проста не ўзнікла. Тады іх не ўзнікла ў Чэхіі ні праз 4 гады, ні праз 20, ні праз 30. Іх не ўзнікла ніколі. На гэты конт быў пэўны кансэнсус у Чэхіі, тады чэхаславацкім грамадстве. Паколькі ў Беларусі адбылося магчымым, калі прыйшоў чалавек, які сказаў: не, у нас будзе фактычна 2 мовы, то, адпаведна, гэта сведчыць пра грамадства, а не толькі, што, ведаеш, як ты в анекдоце прыйшоў паручык Ржэвскі і все апошляў. Это не зусім так было, Сергей. Што ж, я зраблю яшчэ адну цытату Ніла Гілевіча. У той дзень, калі прымаўся закон аб мовах, ён сказаў што: калі мы паклапосімся толькі пра мову і культуру, а ў іншых сферах у палітычнай, эканамічнай, сацыяльнай перамен не адбудзецца, то раней ці пазней зноў пачнецца заняпад і мовы, і культуры. І, у прынцыпе, гэта было правільна, таму што наступны Верховны Савет не правёў тых палітычных рэформаў, дэкамунізацыі, найперш, і гэтак далей, якія мусіў правесці. Але гэты Верховны Савет, які прыйшоў на змену 11-му скліканню, літаральна праз гады пасля прыняцця закона аб мовах прыняў яшчэ адно вельмі важнае рашэнне. Я маю на ўвазе дэкларацыю аб дзяржаўным суверэнітэце. Яна і будзе наступнай тэмай нашай гутаркі. Forever.